Суперкомбайн КЗС-21-24 літаральна толькі ў чэрвені сышоў з канвейера Гумсельмаша. Ужо сёння яго слава разляцелася далёка за межы нашай краіны. Сельгасмашына зараз праходзіць выпрабаванне на палетках нашага рэгіёна. За ўборкай тэхнікай прэміум-класа сачыла Яўгенія Кухаронак. Задачу стварыць суперкамбайн айчыннай вытворчасці прэзідэнт Беларусі Александр Лукашэнка паставіў у жніўні мінулага года. Сельгасмашыну прэміум-класа стварылі на Гумсельмашы на базе мадэлі КЗС-1624. Яе ўдакладнілі і аснасцілі самымі сучаснымі сістэмамі. Праграма дакладнага земляробства вызначае колькасць сабранага з пэўнай часткі поля, а затым па гэтых дадзеных фарміруе агульную карту ўраджайнасці. Сістэма аўтаконтура дазваляе капіраваць контур поля для аўтаматычнага наладжвання жняяркі. А відэаагляд дапамагае дакладна кантраляваць выгрузку збожжа. У суперкамбайне ёсць і ўсе неабходныя механізатары опцыі, яны нават у чымсьці могуць яго замяніць. Машына аснашчана сістэмай спутнікавага ваджэння. У той жа кабіне созданы условы, ну, скажам, самыя камфортабельныя. Уровень шума не превышае 76 дБ. Стаіт халадзільная камера, которая пазваляе прадукты питання иметь охлажденное и одновременно можно разогреть их. Сенсорный экран, который позволяет быстро настроить режим, система запоминания настроек. То есть то, что сегодня предлагают все лучшие мировые фирмы, это John Deere, New Holland, Класс, Ахко, Гумсельмаш тоже на этом комбайне воплотил. Суперкамбайн для выпрабаванняў прывезлі на паля Тураўшчыны. Тут ураджайнасць зерневых адна з самых высокіх у рэгіёне – 65-70 центнераў з гектара. Каласок да каласка. Аднак у самы спякотны перыяд жніва у рэгіёне пачаліся дажджы. На палетках азначаецца высокая вільготнасць. Для суперагрэгата гэта не праблема. Усталяваная сістэма саломасепаратара дазваляе працаваць на павышаных хуткасцях да 8 км за гадзіну, што ў два разы перавышае стандартныя паказчыкі. Пропускная здольнасць камбайна 25-30 тонн за гадзіну. Усё гэта дазваляе машыне весці уборку нават у самых складаных умовах. Видите, вон поля полеглица. Хорошо с полеглицей справляется. Потери минимальные. То есть комбайн достаточно хорош. С ним легче справиться. Даже те же регулировки на потери. Тут же все делается с кабины. То есть механизатор не надо ни крутить, ничего. Ни... Все делает автоматика. То есть уже это плюс к тому, что это сделано надежнее. То есть более правильно. Па словах спецыялістаў, прыстаўка «супер» дадалася яшчэ і па той прычыне, што за значна меншую цану заказчык можа атрымаць машыну, якая не саступае замежным аналагам. У наяўнасці тыя ж опцыі і магчымасці якасна ўбіраць ураджай, а кошт ніжэй, прыкладна ў 2,5 разы. Камбайн хорошы, камфортны і ўдобны ў управленні. Сел і паехал, потому што не ў первый, как говорится, разве не первый день за рулем комбайна. Работаю я в хозяйстве с 93-го года. Начинали, естественно, на комбайне СК-5, Нива еще такие раньше были. Потом уже пошел Дон 1500, потом пошли наши отечественные КЗС-10, потом GS-12 и вот GS-21-24. С такими показателями, с такими характеристиками комбайна, конечно, возможно ставить тысячные рекорды. Набыццё сельгаспрадпрыемствам такога камбайна пакуль адкрытае пытанне. Супермашына застанецца працаваць на палях Тураўшчыны да канца жніва. Акрамя Гомельшчыны, КЗС-21-24 адправіцца на выпрабаванне ў Мінскую і Магілёўскую вобласці. Яўгенія Кухаронак, Валерый Гапанько, тэлерадыёкампанія «Гомель» з Жыткавіцкага раёна.